Чаго спалохаўся Лукашенка, які закон прымаюць для сілавікоў, а таксама за што заплацяць беларусы і ад чаго сканаў знакаміты тэлевядучы. Вітаем, сябры! Гэта наша ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Чаму Лукашенко палохае беларусаў, але сам жа іх і баіцца? Улады апублікавалі праект закона о беларускім бюджэце на 2026 год. І вось куды пойдуць грошы беларусаў і што ў гэтым дакуменце самае адметнае. Самы важны пункт – гэта выдаткі на сілавікоў. І цяпер армія атрымае менш грошай, а вось міліцыя, спецслужбы і суды ў разы больш. На нацыянальную абарону Беларусі расходы зменшаць на 210 мільёнаў беларускіх рублёў, а на сілавікоў рознага гатунку павялічыць ажно на 1 мільярд і 360 мільёнаў. Агулам жа на іх пойдзе 6 мільярдаў 700 мільёнаў беларускіх рублёў. Для разумення, выдаткі на беларускую медыцыну меншыя ўдвая, а на культуру пойдзе і ўвогуле ў 22 разы менш. І на першы погляд гэта дзіўна, бо Лукашенко хоць і крычыць пра падрыхтоўку да вайны, але ж у параўнанні з суседзямі раптам траціць на абарону ў разы менш. У Беларусі гэты пункт складае каля 8% ад дзяржбюджэту, а ў той жа Літве ажно 17. Чаму так адбываецца, адказ вельмі просты. Расходы на абарону ў Беларусі традыцыйна нізкія, таму што паліцэйскі рэжым Лукашэнкі бачыць большыя пагрозы для сябе знутры, а не звонку. І тут ён, дарэчы, не памыляецца. У той жа час абаронная дактрына базуецца фактычна на тым, што Беларусі можна мець мінімальную і слабааплатную армію, бо ў выпадку чаго Мінск абароніць Масква. І тут Беларусь фактычна адмовілася ад бяспекавага суверэнітэту. Хоць Лукашенко працягвае лямантаваць пра варожы захад і пагрозы з боку Еўропы, на справе галоўнай небяспекай для сябе ён бачыць свой жа народ. Беларусы добра напалохалі яго ў 2020 годзе і далі яму зразумець сваё стаўленне. Высновы з гэтага былі зробленыя. Калі утрымаць уладу можна толькі з дапамогай сілавікоў, значыць так і будзе, і на людзей у пагонах грошай шкадаваць не трэба. Таксама, акрамя сілавікоў, павялічацца выдаткі на ахову здароўя і адукацыю на 18 і 16% адпаведна. Але тут таксама ёсць нюанс, бо большасць грошай на гэтыя сферы ідзе не з рэспубліканскага, а з мясцовых бюджэтаў. Ну і яшчэ крыху ў працяг тэмы пра Лукашэнку і яго сілавікоў. Калі верыць Наталлі Эйсманд, то міністр унутраных спраў Іван Кубракоў і кіраўнік дзяржкантролю Васіль Герасімаў сёння выступалі перад Лукашэнкам са справаздачамі. Кіраўнік міністэрства ўнутраных спраў пахваліўся, што злачыннасць у Беларусі зніжаецца, а колькасць цяжкіх і асабліва цяжкіх правапарушэнняў дык і ўвогуле ўпала сёлета больш, чым удвая. Акрамя таго, асобна падкрэсліваецца, што Кубракоў далажыў Лукашэнку аб статыстыцы і аператыўнай абстаноўцы па тэме міграцыі. Напрыклад, аказалася, што сёлета ў Беларусь ужо прыехала ў 1,5 разы больш мігрантаў, чым у мінулым годзе. І на думку Кубракова, гэта сведчыць пра прывабнасць нашай краіны для замежнікаў. І тут цікава, што асноўны поток мігрантаў ідзе зусім не з Пакістана, бо амаль палова працоўных мігрантаў у Беларусі гэта прыехаўшыя з Туркменістана, на другім месцы расіяне, а на трэцім грамадзяне Украіны. Ну а кіраўнік дзяржкантролю Васіль Герасімаў атрымаў загад заняцца рынкам алкаголю і тытунёвых вырабаў. І гэта трошкі нечакана, бо ўсё гэта ў Беларусі татальна кантралюе дзяржава альбо блізкія да Лукашэнкі бізнесмены. Магчыма, да кагосьці з іх з'явіліся прэтэнзіі, і неўзабаве чакаецца чарговае гучнае затрыманне вядомага алігарха. Акрамя таго, Герасімаў паабяцаў Лукашэнку, што камітэт дзяржаўнага кантролю будзе працаваць усе выхадныя і зладзіць па ўсёй Беларусі праверкі навядзення парадку. Але ж з гэтымі справаздачамі сілавікоў Лукашэнку паўтарыўся стары фокус, бо ніякіх сустрэч з ім у палацы незалежнасці не было, і дакладвалі яны падобна ці то па тэлефоне, ці то па відэасувязі, ну альбо проста перадалі папкі з дакументамі ў Астрашыцкі гарадок альбо якую-небудзь іншую рэзідэнцыю Лукашэнкі. Бо кіраўнік Беларусі раптам перайшоў на працоўны графік дзень праз дзень. У панядзелак ён адпачываў, у аўторак правёў кароткую сустрэчу з індыйскім паслом, ну а ў сераду зноў вырашыў застацца дома. І цяпер і Кубракоў, і Герасімаў пасля сваіх дакладаў справаздачыліся перад прапагандыстамі каля сваіх кабінетаў. Што так замучыла Лукашэнку, што ён з 3 працоўных дзён зрабіў сабе ажно 2 выхадных, незразумела. Можа быць, суботні хакей не пайшоў на карысць, а можа быць і проста ўзрост няўмольна бярэ сваё, і 71-гадовы Лукашенко банальна перастаў вывазіць свой напружаны графік.
Для сілавікоў паціху прымаецца новы законапраект. Калі коротка, то цяпер сілавыя ведомствы змогуць адсочваць пасажыраў міжнародных аўтобусаў. Перавозчыкаў абавяжуць перадаваць усе даныя пра пасажыраў у беларускае міністэрства транспарту, дзе доступ да іх будуць мець міліцыя і спецслужбы. Акрамя таго, плануецца, што проста на мяжы беларускія памежнікі будуць здымаць у пасажыраў, якія едуць у Беларусь, адбіткі пальцаў. Дэпутаты ўжо прынялі законапраект у 2 чытаннях. Далей дакумент павінны ўхваліць у Савеце Рэспублікі, а пасля яго накіруюць на подпіс да Лукашэнкі. Дрэнныя навіны для заможных беларусаў. Частку насельніцтва чакае павелічэнне падаходнага падатку ажно на 40%. Як заўважыў партал «Зеркала», такія планы прапісаны ў праекце змянення ў падатковы кодэкс Беларусі. Фактычна ўлады хочуць увесці трохступенчатую прагрэсіўную шкалу, пры якой стаўка расце разам з памерам даходу. То бок, чым больш грошай ты зарабляеш, тым большую частку аддаеш дзяржаве. Пакуль што ў Беларусі дзейнічае павышаны падатак у 25% для тых, хто зарабляе больш за 220 тысяч беларускіх рублёў у год. Прычым павышаны збор бяруць толькі сумы перавышэння. Чыноўнікі хочуць гэта змяніць і павялічыць парог абкладання даходаў па стаўцы 25% з 220 тысяч беларускіх рублёў да 350 тысяч. Пры гэтым сумы, якая перавышае 600 тысяч беларускіх рублёў, плануецца спаганяць збор у памеры 40%. Злучаныя Штаты Амерыкі парадавалі Лукашэнку і яго сям'ю. 4 лістапада беларускую дзяржаўную авіякампанію «Белавія» і адзін з самалётаў, якім рэгулярна карыстаецца Лукашэнка і члены яго сям'і, афіцыйна выкрэслілі з амерыканскіх санкцыйных спісаў. Акрамя таго, Мінфін ЗША выдаў ліцэнзію, якая часова дазваляе аперацыі з 3 канкрэтнымі самалётамі, цытата, якія маюць дачыненне да Аляксандра Лукашэнкі альбо замежнай кампаніі з абмежаванай адказнасцю «Славкалій». «Славкалій», нагадаем, знаходзіцца пад санкцыямі, і раней кампанія належала сябру Лукашэнкі і расійскаму алігарху Міхаілу Гуцырыеву, але ж у 24 годзе яна перайшла пад кантроль беларускай дзяржавы. Ці гэта было зроблена па дамоўленасці ці па прымусе, пакуль невядома. 4 лістапада памёр вядомы расійскі тэлевядучы Юрый Николаев, былы нязменны аўтар і вядучы папулярнай праграмы «Ранішняя пошта». У канцы 90-х сувядучай гэтай перадачы была беларуска Ларыса Грыбалёва. Паведамляецца, што незадоўга да смерці Николаев быў шпіталізаваны з высокай тэмпературай і нізкай сатурацыяй. Дактары дыягнаставалі ў яго цяжкую форму пнеўманіі і выратаваць яго не змаглі. Яму было 76 гадоў. Дзікуха адбылася ў цэнтры беларускай сталіцы. У мінскім кафэ нецвярозы мужчына з нажом пагражаў аднаму з кліентаў, а таксама заявіў, што ўдзельнічаў у так званай спецаперацыі на тэрыторыі Украіны і там адразаў людзям галовы. У выніку ў кафэ выклікалі міліцыю і мужчыну затрымалі. Вядома, што яму 29 гадоў і раней да крымінальнай адказнасці ён не прыцягваўся, але ці сапраўды ён удзельнічаў у вайне ва Ўкраіне, дзяржаўныя выданні не ўдакладняюць, але і не абвяргаюць. Цяпер жа яго чакае суд за злоснае хуліганства. Жудасная гісторыя адбылася ў Мінску. Мужчына прыйшоў разбірацца з суседзямі, якія гучна слухалі музыку, і ўсё гэта скончылася трагедыяй. Аказалася, што ў кватэры выпівалі двое братоў 54 і 60 гадоў. Заўвага суседа перарасла ў сварку, і ў нейкі момант адзін з братоў узяў нож і забіў госця. Некалькі дзён браты прасядзелі ў сваёй кватэры разам з целам забітага суседа, але ж пасля вырашылі ўсё ж ад яго пазбавіцца. Спачатку яны адвярнулі відэакамеры ў пад'ездзе, а затым загарнулі нябожчыка ў покрыва, вынеслі з кватэры і ў багажніку машыны адвезлі ў лес. Там цела паклалі ў яму, засыпалі цэментам і закапалі. Але ж праз пару дзён трывогу падняла маці забітага, якая звярнулася ў міліцыю. Злачынцаў хутка знайшлі, цяпер абодва браты знаходзяцца пад вартай. За забойства групай асоб ім пагражае да 25 гадоў калоніі, пажыццёвая ці нават расстрэл. Дзіўны ласунак заўважылі ў беларускіх крамах. Гэта халва са смакам шкварак і смажанай цыбулі. Вырабляецца такое бабруйскай кандытарскай фабрыкай «Красны пішчевік». Цэны, дарэчы, дэмакратычныя. За брусочак вагой у 60 грамаў бяруць нядорага, усяго 1 рубель і 7 копеек.
У Брэсце з'явіўся паветрана-дэсантны монстр. На алеі каваных ліхтароў на вуліцы Гоголя ў Брэсце з'явіўся новы арт-аб'ект. Гэта скульптура дэсантніка з аўтаматам. Аўтар работы мясцовы скульптар назваў фігуру Міша, маўляў, у гонар арханёла Міхаіла. Па яго словах, дэсантнік сімвалізуе нябеснага абаронцу ў сучасным вобразе і павінен ахоўваць горад. Але ж выглядае гэты каваны кадаўр не вельмі падобным да анёла. Дарэчы, гэта ўжо не першы дзікаваты помнік у Брэсце, які прысвечаны дэсантнікам. Папярэдні паставілі ў 2018 годзе ў гарадскім парку культуры і адпачынку. Ён быў зроблены паводле сюжэту мультфільма «Дэсантнік Сцёпачкін». Там хлопчык частуе вайскоўца кашай, а цэнтрам кампазіцыі служыць парашут. Стала вядома, хто тыя беларускія блогеры, якіх міліцыя абвінаваціла ў махлярстве. Гэта парачка з Гродна, Міхаіл Драгун і Яўгенія Тарасенка. На старонку 17-гадовага Міхаіла ў інстаграме падпісана 209 000 чалавек. У тым ліку былы сенатар Віктар Лісковіч. Яшчэ учора гродзенскі блогер пакутаваў праз тое, што не можа здаць тэарэтычны іспыт у аўташколе, а сёння стаў героем крымінальнай зводкі і можа сесці ажно на 12 гадоў. Другая гераіня крымінальнай хронікі – гэта 37-гадовая Яўгенія Тарасенка. Яна мае 550 000 падпісчыкаў у інстаграме, а таксама трымае крамы незвычайных прысмакаў і тэматычных падарункаў у Брэсце і Гродні. Прычым, нягледзячы на вялікую розніцу ва ўзросце, Міхаіл і Яўгенія – гэта жаніх і нявеста. Раней яны разам удзельнічалі ў праўладным рэаліці-шоу «Фабрыка блогераў», а пасля 17-гадовы юнак зрабіў сваёй 37-гадовай каханай прапанову рукі і сэрца. Самі яны называюць сябе мужам і жонкай, але ж міліцыя піша пра іх сужыцелей. Згодна з афіцыйнай інфармацыяй, Драгун і Тарасенка прапаноўвалі падпісчыкам за 10 рублёў удзельнічаць у розыгрышы, дзе галоўнымі прызамі былі смартфоны ці аўтамабіль. Арганізатары заяўлялі, што толькі невялікая частка грошай пойдзе на прызы, а ўсю астатнюю суму яны аддадуць на лячэнне хворага хлопчыка. Грошы збіраліся для 8-гадовага Вані Сцяцэнкі, у якога дыягнаставалі цяжкую генетычную хваробу – міядыстрафію Дюшэна. Неабходны малому укол каштуе амаль 3 мільёны даляраў. Агулам блогерамі было сабрана 1,5 мільёна рублёў, але маме хворага дзіцяці яны перадалі толькі 200 000. 315 000 яны выдаткавалі на прызы для ўдзельнікаў стрыму, а ўсё астатняе пусцілі на шыкоўнае жыццё. Прычым мама хворага малога уступілася за блогераў і кажа, што сама папрасіла іх аб дапамозе. Датычна грошай жанчына сцвярджае, што атрымала ад блогераў 257 000 беларускіх рублёў. Яна кажа, што гэта і так вялікія грошы, і ёй, цытата, па-чалавечы вельмі шкада людзей. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.